Палітыкі звярталіся да беларусаў у навагоднюю ноч. Святлана Ціхановская гаварыла, перарываючыся на пастановачнае відэа з адной беларускай сям'і. Адных гэта расчуліла, другіх абурыла. Мелася быць надзея, а месцамі было наадварот. Александр Лукашенко гуляў лагоднага і цёплага, ды хваліўся дасягненнямі, зазначыў важнасць бяспекі і дзякаваў вайскоўцам. Было агульна і з прапагандысцкім пасылам пра пяцігодку якасці. А вось палітык Зянон Пазняк не толькі нагадаў пра нацыянальныя вартасці, але і звярнуўся да Александра Лукашэнкі з просьбай выпусціць палітычных вязняў. Яшчэ адна ягоная просьба – спыніць рэпрэсіі. Толькі вось сам узурпатар усцяж абвяргае наяўнасць палітычных вязняў, а ўзровень рэпрэсіяў летась быў вышэйшы, чымся год таму. Тыдзень з Сергеем Пацасонным. Вітаю. І сёння ў выданні. Год новы, а спрэчкі старыя. Пытанні пра грошы. Хто, на што і колькі выдаткоўваў мільёны ад заходняй супольнасці на падтрыманне беларускага дэмакратычнага руху. У пошуках канцоў чуем узаемныя абвінавачванні. Сродкі, якія выкарыстоўваюцца, это прысвоеная этыка паводзіна ў дзяржаўнай сістэмы Беларусі, якой Павел Латушка правёў значную колькасць свайго часу, і часам падаецца, што для яго любыя сродкі для дыскрэдытацыі апаненту з'яўляюцца нармальнымі. У тым ліку і дэзінфармацыя, хлусня, якая выкладаецца ў медыа. Выміранне беларусаў, лічбы і прычыны, якія хавае дзяржава. Распавядзём пра закрытую справаздачу Міністэрства аховы здароўя, як хавалі ковід и як хлусили. Это был политический заказ, и можно вспомнить, скажем так, эпидемию свиного гриппа, когда тоже были махинации со статистикой. То есть все прекрасно знают, у нас есть диагнозы, которые ставить нельзя. Калі выбараў няма, выбарчая гульня ёсць, спроба афіцыйнага Менску выкарыстаць тое, што называюць выбарамі. Усе шляхі разладу і дыскрэдытацыі дэмакратычных сілаў бяруцца пад увагу. Очевидно, то, что робит Координационная рада, то, что робит Светлана Тихановская, то недостатково. Бо не дає ні жадних, ніяких виніків. Але ми хочемо, я кажу ад лица тих білорусів, які звертаються до мене, що ми хочемо їздити в Білорусь, ми хочемо заврутити до Білорусі. І може бути, навіть, що 20-й рочник то була помилка. Год новы, пытанне старое. Вялікія грошы нярэдка правакуюць сур'ёзныя спрэчкі. Мы задалі прадстаўнікам апазіцыі пытанне наўпрост, куды пайшлі 317 мільёнаў долараў, вылучаных заходняю супольнасцю на падтрыманне беларускага дэмакратычнага руху. Змясціць адказы ў адзін сюжэт было вельмі складана. Мы сутыкнуліся з заблытанымі фінансавымі схемамі, вострымі выказваннямі грантавых канкурэнтаў і нават спробаю дыскрэдытаваць аднаго з палітычных дзеячаў праз падробленыя дакументы. Тым не менш, Кацярына Гардзеева разабралася ў тэме, ды раскажа, за якія сродкі існуюць дэмакратычныя сілы і на што яны гатовыя дзеля таго, каб іх атрымаць. З 2020 года падтрыманне апазіцыі з боку захаду значна ўзрасло, што цалкам лагічна. Дэмакратычныя сілы робяць важную справу, ды і поспехі ў барацьбе з рэжымам у іх сапраўды ёсць. Каб праца не спынялася, за 4 гады Брюссель вылучыў 170 мільёнаў еўраў. Урад ЗША таксама зрабіў істотны ўнёсак, яшчэ 140 мільёнаў, ужо долараў. Агулам выходзіць не менш за 317 мільёнаў долараў. Куды ж пайшлі гэтыя грошы? Я скажу шчыра, я і не хачу мець на гэта ўплыў. Калі б была мажлівасць даслаць АМАП, то АМАП уже быў тут у мяне ў маёй кватэры. Латушка ў гэтым сэнсе гаворыць неправду. І ведаеце, я быў шакаваны. У гэтым гэта быў не я.
Як заходнія донары вызначаюць, якую суму скіраваць беларускім арганізацыям і чаму, калі справа датычыць грантаў, еднасці ў аб'яднанай апазіцыю ўжо значна меней. Вернемся на некалькі тыдняў назад. У канцы года ў публічнай прасторы разгарэлася дыскусія паміж Паўлам Латушкам і Андрэем Ягоравым. Спрэчка датычыла размеркавання 30 мільёнаў еўраў, дадаткова выдаткаваных еўразвязам. Ёсць прыярытэтныя накірункі, і раней за гэта адказваў Андрэй Егораў, яго група. Да гэтага года, вось гэты год мы ідзем па лекалам Егорава. Ён гэтую тэму вёў, ён быў лідарам, так склалася, калісьці гэта было рашэнне офіса, па Еўрапейскаму Саюзу гэта падабалася. З гэтага можна было зразумець, што нібыта адная асоба пастанаўляла, колькі сродкаў на які кірунак выдаткаваць. Гэтак, паводле лідара НАУ, з лёгкай рукі Андрэя Ягорава на падтрыманне рэлакаванага бізнесу скіравалі ледзь не траціну ад новай грантавай сумы. У час, калі, цытата, бракавала сродкаў на палітвязняў. Калісьці ў Беластоку да мяне падышоў былы палізняволены. Проста у вочы запытаўся: Павел Латушка, і перадайце Святлане Ціхановскай, а дзе сродкі на падтрымку палізняволеных? І ведаеце, я быў шакаваны. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету удакладняе, не хацеў ён нікога крытыкаваць. Я не зрабіў ніводнага закіду, і ніводнай словы крытыкі там не было. Там была факталогія, якая звязана з тым, што ён лідзіраваў гэтае пытанне, і ёсць гэтаму пацверджанне. Падчас рыхтавання сюжэту нам перадалі расклад леташніх паседжанняў у Брусэлі. На сустрэчах разглядалі фінансаванне беларускага незалежнага руху. Гэтак спадар Ягораў нібыта сабраў і падаў звесткі, на падставе якіх Еўракамісія і пастанавіла вылучыць грашовую дапамогу. Некаторыя героі гэтай гісторыі катэгарычна зняпраўджваюць частку дакументаў. Хто б не прэзентаваў гэта у гэтым падзённіку, это быў не я быў у Злучаных Штатах у гэты час. Гэтае мерапрыемства праходзіла ў іншую дату ў гэтым годзе, і Андрэй Ягораў якраз такі не змог прысутнічаць на гэтым мерапрыемстве па нейкіх абсалютна аб'ектыўных прычынах, таму ён папрасіў мяне, каб я выступіў з прадстаўленнем, з кароткім прадстаўленнем гэтага дакумента. Ягорава ў Брусэлі не было, а вось ацэна патрэбаў, Needs Assessment, лічы бюджэт незалежнай Беларусі на 2024-2026 гады у бельгійскай сталіцы сапраўды разглядалі. На сустрэчы прысутнічалі прадстаўнікі офісу Святланы Ціхановскай, аб'яднанага пераходнага кабінету і каардынацыйнай рады. Дакумент называе шэраг канкрэтных лічбаў. Гэтак на развіццё бізнесу дэмакратычныя сілы меліся запрасіць на 9,5 мільёнаў еўраў больш, чымся на абарону правоў чалавека і на 33 мільёны больш, чымся на культуру. Мне баліць, што купалаўцы, як і іншыя артысты, яны вымушаны працаваць у таксі. Калі блогеры звяртаюцца і пытаюцца, што... І яны прыходзяць да мяне як палітыка, а я на гэта не маю ўплыў, я скажу шчыра, я і не хачу мець на гэта ўплыў. У даступных нам дакументах бачым толькі абгрунтаванне патрэбаў, на што канкрэтна ідуць гэтыя мільёны. Скажам, з дзесяткаў мільёнаў, вылучаных на пазіцыю правы чалавека, колькі прадугледжана на падтрыманне палітычных вязняў, невядома. Часцей імплементарамі, рэалізатарамі гэтых праграм падтрымкі з'яўляюцца не беларускія, а замежныя, міжнародныя НДА, якія вядома ў партнёрстве з беларускімі ініцыятывамі. Яны, як правіла, выйграюць гэтыя конкурсы з Еўракамісіі, а потым рэалізуюць гэтыя праграмы непасрэдна з беларусамі. Таму сказаць дакладна, дзе якія праграмы былі рэалізаваныя, як сродкі былі патрачаны, могуць, напэўна, толькі еўрапейскія чыноўнікі, якія адказваюць за размеркаванне бюджэту. Частка грантавых грошай асядзе ў самых еўрабюракратаў у якасці заробкаў і тэхнічных выдаткаў. Значны адсотак пойдзе на сплату падаткаў, да траціны ад сумы дапамогі. І толькі тое, што застанецца, апынецца на рахунках беларускіх арганізацыяў. Зрэшты, ні Ягораў, ні Латушка паўплываць на лічбы, указаны ў ацэне патрэбаў, да іх далейшае размеркаванне не могуць. І вось чаму. Уся еўрапейская дапамога – пытанне палітычнай волі. Пастанову выдаткаваць сродкі прымаюць заходнія палітыкі. Каб зразумець агульныя патрэбы беларускага грамадскага сектару ў выгнанні, яны запытваюць усю тую ж ацэну або размеркаванне патрэбаў – Needs Assessment. Каб зрабіць дакумент, беларускія палітыкі ідуць да прадстаўнікоў галінаў, якія запытваюць дапамогу.
Мы маем сектор праваабарончых арганізацый ініцыятываў. І там працуюць там вясна, беларускі хельсінскі камітэт, нейкія ініцыятывы па дапамозе палітычным зняволеным. Вось яны збіраюцца разам, яны абмяркоўваюць змест патрэбаў, што яны збіраюцца рабіць, ну і агульны аб'ём сродкаў. І ўжо далей яны прадстаўляюць мне гэты дакумент, у тым ліку з самарі. Такім чынам, лічба, агучаная прадстаўнікамі праваабарончага сектару, медыямі ды бізнэсоўцамі, трапляе ў выніковы дакумент. Моя роля тэхнічная, метадычная і тэхнічны каардынатар гэтага працэсу, то бок я прапанаваў, скажем, агульную структуру каардынацыі ацэнкі патрэбаў, кансультацыяў па ацэнкі патрэбаў. Не я вызначаю ні змест гэтых дакументаў, ні патрэбы, ні мэты, ні планы гэтых групаў, ні аб'ём сродкаў. Я проста тэхнічна зважу іх у агульны дакумент. Прадстаўнікі еўракамісіі разглядаюць яго і пастанаўляюць, колькі сродкаў варта скіраваць кожнай з галінаў. Грошы ж спускаюць на рахункі мясцовых фондаў. Гэтак знаным донарам ад Швецыі ёсць СІДА, ад Нямецчыны ФЭС і гэтак далей. Фонды пералічваюць сродкі беларускім грамадзянскім ініцыятывам наўпрост. Праз рахункі офісу Святланы Ціханаўскай, каардынацыйнай рады ці кабінету яны не праходзяць. Дэмсілы на гэта ўплываць не могуць. Цяпер замежная дапамога ў асноўным ідзе праваабаронцам, а праз праваабаронцаў рэпрэсаваным і ідзе беларускім медыям. Гэта абсалютная бальшыня замежнай дапамогі. Гэтак 49,5 мільёнаў, што запытвалі дэмакратычныя сілы на бізнес, 30 скіруюць на стварэнне стабілізацыйнага фонду. Гэта значыць, што пэўныя банкі пагодзяцца выдаваць крэдыты беларускім бізнесам, калі яны будуць ведаць, што побач будуць гарантыйныя грошы, як сродак, як механізм дзеля таго, каб яны маглі выдаць гэты крэдыт, але калі штосьці не атрымаецца, яны могуць атрымаць гэтую кампенсацыю з фонда. Так працуюць многія фонды. У сухім астатку на развіццё прадпрымальніцкага кола з мяжой застаюцца 19,5 мільёнаў. Пра гэта, калі пачынаў спрачацца пра няроўнасць размеркавання запытаў, добра ведаў і Павел Латушка, мяркуе Валер Кавалеўскі, былы калега лідара НАУ з кабінету. У яго была магчымасць удзельнічаць, ведаць, атрымліваць інфармацыю, прысутнічаць і удзельнічаць нават у абмеркаванні самого дакументаў, як ужо ў гатовым выглядзе. Дзіўна для мяне тое, што Латушка ставіць такія пытанні ва ўмовах, калі ўсё ж такі арганізацыя, якую ён стварыў і якой ён кіруе, яна вельмі добра забяспечаная фінансава. Гэта даволі трывалая, устойлівая і развітая арганізацыя, дзе працуе шмат людзей. Але мы вельмі мала ведаем пра тое, як фінансуецца народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Хаця падавалось б, за амаль 2 гады ў адным кабінеце калегі маглі б высветліць гэтае пытанне. Чаму не ўдалося, апавядзем у наступных выданнях праграмы «Тыдзень». Калі верыць нашым спікерам і наяўным дакументам, сітуацыя выглядае такім чынам. Лідар НАУ размяркоўваць падтрыманне не хоча, а ягоная арганізацыя пакуль не мае патрэбы ў забеспячэннем. У сваю чаргу Ягораў грантавых грошай у кішэню не кладзе і залішних лічбаў у неeds-асэсмент не дамалёўвае. Тады гэта дыскусія двух альтруістаў. Мне падаецца важным выпрацаваць адкрыты падыход, калі мы ўсе будзем ведаць, як акрэсліваюцца гэтыя прыярытэты, хто мог бы ў гэтым прымаць удзел. На мой погляд, каардынацыйная рада, як абраны орган разам з аб'яднаным пераходным кабінетам, як выканаўчым органам. Пасаду намесніка Святланы Ціханаўскую ў кабінеце і кіравання НАУ Паўлу Латушку ўдаецца сумяшчаць з лідарствам у фракцыі каардынацыйнай рады з найбольшую колькасцю мандатаў. Андрэй Ягораў, чыя фракцыя саступіла ў выбарах УКР, перакананы, рэч у палітычных амбіцыях. Это прысвоеная этыка паводзінаў дзяржаўнай сістэмы Беларусі, якой там Павел Латушка правёў значную колькасць свайго часу, і часам падаецца, што для яго любыя сродкі для дыскрэдытацыі апаненту з'яўляюцца нармальнымі. У тым ліку і дэзінфармацыя, хлусня, якая выкладаецца ў мета. Адчуванне, што калі б была мажлівасць даслаць АМАП, то АМАП ужо быў тут у мяне ў маёй кватэры. На гэтай ноце ўсе ўдзельнікі спрэчкі пагаджаюцца. Публічныя сваркі пра грошы – справа шкодная. Маўляў, брак еднасці дыскрэдытуе падтрыманне для дэмакратычных памкненняў Беларусі. Каб зразумець, як размяркоўваюцца грантавыя сродкі, мы звярнуліся да заходніх донараў, а таксама да арганізацыяў, што атрымліваюць дапамогу. У наступных выданнях мы апавядзем, як замежнікі пастанаўляюць, з кім будуць працаваць. І, урэшце,
Як беларускія ініцыятывы змагаюцца між сабою за рэсурсы. Кацярына Гардзеева, Белсэт. А мы спадарства працягваем, і ў студыі са мной Марыя Садоўская-Камладж, медыйны аналітык. Вітаю. Добрый день. А на відэасувязі Мікалай Халезін, рэжысёр, кіраўнік беларускага свабоднага тэатру. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадарства, не магу не закрануць гэтую тэму, пачну з грошай, бо гэта тое, што ўвесь час непакоіць беларусаў. Марыя, чаму такія праблемы з разлікамі грошай ад заходніх донараў? Ці ўсё ж такі праблем з донарамі няма, а ёсць з беларусамі ўнутры? Я думаю, што праблема тут у тым, што гэтая тэма падымаецца вельмі рэдка і спарадычна і звязана, як правіла, з нейкімі прэс-рэлізамі, калі агучваюцца сумы, якія размяркоўваліся на вельмі шмат якіх актараў цягам шматлікіх гадоў. 317 мільёнаў, адразу агромная сума. 317, мы не будзем казаць. Я казала прыватна ў падрыхтоўцы да нашай размовы, што да 2020 года толькі амерыканскі ўрад, калі паглядзець афіцыйныя справаздачы, кожны год прыблізна 10 мільёнаў даляраў выдаваў на беларускую апазіцыю. Давайте палічым ад 1995 по 2015 год і запытаемся, куды дзеліся тыя, напрыклад, 200 мільёнаў. Самі па сабе мільёны – гэта цікавыя лічбы, але каб у гэтым разабрацца, мне здаецца, трэба, каб велася больш сістэмная праца, як тых, хто можа падзяліцца інфармацыяй, на што яго падтрымліваюць, так і донараў, каб яны тлумачылі, што стаіць за гэтымі сукупнымі лічбамі за некалькі гадоў. Мікалай, як рабіць такім чынам, каб паверылі беларусы, што гэтыя грошы не ўкралі, бо апошнімі тыднямі толькі гэта і гучыць, як дэмакратычная супольнасць украла мільёны? Тут, Сергей, это будет не самый приятный ответ для тебя, потому что я сейчас стрелки переведу на журналистов. На самом деле журналисты не доработали. И это совершенно объективная вещь. Когда возникают эти разговоры, вот эти звучащие миллионы, мне не по себе становится просто. Потому что я представляю, как воспринимает этот человек, который, в принципе, не воспринимал никогда финансовые... Поэтому допрацоўваем, и сегодня вы в эфире, как про это распавесці. Да, с этим согласен. Просто люди представляют себе, что это какие-то мешки с деньгами, которые сидят Тихановская, Латушка, там, Егоров, и раздают эти деньги там, как считают нужным. На самом деле нужно было создавать некую систему, может быть, даже отдельных программ, да, как бы объясняя сами алгоритмы выделения денег, алгоритмы, которые распределяют деньги, как это работает вообще. Потому что никаких... То есть вот я вам могу сказать, что вот эти 200 миллионов, про которые мы говорим, которые выделялись разными странами, это всегда любая страна выделяет большие деньги из расчета, что большинство этих денег останется в этой стране. Что это будет оплата всяких консультантов, там, ассистентов, экспертов, которые будут забирать большую часть этих денег. И никаких там вот эти 30 миллионов, 15 миллионов, все эти звучащие цифры, они только пугают и нагнетают вот эту атмосферу. Я понимаю, они должны звучать, но нужно четко объяснять, как распределяются эти деньги, куда идут эти деньги, куда они приходят, и как за них отчитываются, что немаловажно. Ну, вось менавіта, ці магчыма ўвогуле зрабіць у такой сітуацыі празрыстым механізм разлікаў перад беларусамі, каб не ўзнікала пытання. Так, я адкрыў, паглядзеў, ну сапраўды, вось яны атрымалі 20 мільёнаў, з чаго мільён пайшоў на гэта, 5 на гэта і гэтак далей, Марія. Ну, я просто ведаю іншую пазіцыю, пры якой частка беларусаў кажа, што калі хаця б частка гэтых грошаў ідзе ўнутры краіну, а так можа яшчэ быць, то празмернае патрабаванне празрыстасці можа нанесці таксама шкоду тым людзям унутры краіны, якія будуць рэпрэсаваныя проста на ўсялякі выпадак. Я лічу, што тут, як у любой еўрапейскай ці заходняй краіны, найлепшы падыход гэта празрыстасць тых актараў, якія гатовыя, могуць і хочуць, напрыклад, адсправаздачыцца. Польская
беларускай дзяржаве, літоўскай дзяржаве ўжо пра свае даходы і выдаткі. І суадносна, канешне, добрым крокам было б таксама справаздачыцца перад шырокай грамадскасцю, што мы зрабілі сваю гадавую справаздачу перад там польскімі, літоўскімі, нямецкімі ўладамі і таксама дзелімся з вамі, што мы атрымалі столькі-то тысяч ці мільёнаў даходаў з дзяржаўных сродкаў трэціх краінаў, з іх пайшло столькі-то на нашыя заробкі, столькі-то на такія-то праекты. Але я лічу, што больш чым добраахвотная справаздача тых, хто атрымлівае такія грошы, і гэта не толькі і не заўсёды беларускія арганізацыі. Гэта могуць таксама быць брусельскія фонды пасярэднікі ці іншыя арганізацыі. Без, можа, нейкага грамадскага такой кампаніі будзем больш празрыстасці, патрабаваць транспарэнтнасці ў сітуацыі, у якой мы знаходзімся, калі рэжым шукае любых спробаў проста, любых нагодаў абвінаваціць кагосьці ў атрыманні заходняй дапамогі можа і нашкодзіць. Ну вось менавіта гэта таксама тая дыскрэдытацыя, якая вельмі працуе. Адразу будуць нейкія жоўтыя слівы пісаць пра тое, што тут апазіцыя грошы дзеліць, не можа падзяліць і гэтак далей. У такім кантэксце ўзнікае чарговае пытанне, Мікола, бо змаганне паміж сабой атрымліваецца таму, што з ворагам не спраўляемся. Совершенно точно. Это совершенно точно, потому что проще всего перевести поле борьбы внутрь оппозиции и уже там разбираться, кто прав, кто виноват, и без какого бы то ни было результата. Это да, это всегда это работало. Причем я не говорю про последние даже 4 года, это работало во все годы существования там, оппозиции режиму. Просто вот условно говоря, финансы, которые распределяются, да, например, там я сотрудничаю с Белорусской Радой культуры, и вот деньги, которые распределяются внутрь Беларуси, никто не говорит о том, что эти люди должны говорить о том, откуда они получают средства. Это безопасность прежде всего, поэтому нельзя об этом просто говорить, потому что людьми сразу возникнет угроза посадки в момент. Если же говорить о тех, кто уже уехал и работает в других странах, то Белорусская Рада культуры столкнулась с тем, что выделяя гранты, помощь, поддержку самым разным деятелям искусства, эти деятели искусства, работая в демократических странах, решили не говорить об этом и не позамечать этого. То есть да, мы получили, но обнародовать это мы не хотим. То есть это то, что называется как бы такой самая непрозрачность, да, потому что, допустим, там свободному театру легко, да, не легко, конечно, легко в том смысле, что мы работаем в Великобритании, мы зарегистрированы там 14 лет, и значит, мы прошли 14 аудитов, которые проверяют тебя до копейки. И в случае, если у тебя потрачены деньги нецелево, или не досчитались денег, или какую еще причину там расходовались непосредственно, не по тем статьям, которые должны быть, то твоя организация закрывается. Все. И никто это не обсуждает. Это не то, чтобы там может закрыться, может нет. Нет, она закрывается просто. И поэтому нужно к этому привыкать. Нужно точно так же озвучивать, откуда ты получаешь средства, тем более, что другие доноры, для них это только помощь, потому что они могут видеть, что ты прозрачен, первое, что ты получаешь от серьезных организаций финансы, и ты за них отчитываешься. Таксама мы тут размаўлялі перад пачаткам эфіру з Марыяй пра тое, што а як тады быць сітуацыяй, калі прыкрываюцца бяспекай нейкія чорныя схемы, бо ўсё ж такі ўсе людзі, і гэта можа быць непазбежным. Для нашых гледачоў, Марыя, штосьці можна дадаць? Слухайце, ёсць статыстычныя, напэўна, дадзеныя па колькасці карупцыйных кейсаў у любым, нават самым дэмакратычным грамадстве. Што ЗША, што Нарвегія, што Польшча. Усюды, канешне ж, пры размеркаванні пэўных сродкаў падаткаплацельшчыкаў могуць быць людзі альбо кампаніі, якія будуць злоўжываць. У гэтым выпадку
я заўсёды напамінаю, што большасць з тых, хто выехаў за мяжу, дзейнічае ў прававым полі еўразвязу, суадносна існуюць абсалютна такія, як сказаў таксама Мікалай, існуюць і ў Великабрытаніі, спосабы тых жа людзей, якія выдалі грошы падаткаплацельшчыкаў, еўразвязу ці нейкіх урадаў, праверыць, як размяркоўваліся гэтыя грошы, ці трэба аўдыт, ці трэба нешта яшчэ. Я скажу, што мы не адзіныя такія. Канешне, быў такі выпадак з адным з дэмакратычным медыям для М'янмы, Бірмы, якія казалі праз 10 год, што мы не можам прадставіць вам распіскі, што там людзі атрымлівалі ва М'янме, а пасля раптам за 1 000 000 еўра знайшоўся асабняк у Таіландзе у аднаго з гэтых размеркавальнікаў. Але з-за таго, што донары ведаюць пра такія сітуацыі, пасля гэтага кейсу з М'янмай былі ўведзены яшчэ больш жорсткія патрабаванні справаздачыцца пра тое, на што і як ідуць грошы. Больш за тое, што сказаў Мікалай, што часам нават просяць, каб частка гэтых грошай ішла на кансультацыі, на экспертызу. Гэта не таму, што не хочуць даць наўпрост беларусам ці камусьці яшчэ, а таму, што таксама хочуць мець пэўнасць, што празрыста былі выбраныя кампаніі ці людзі, якія акажуць паслугі, што гэта ўсё было на канкурэнтнай аснове і што якасць гэтых паслугаў будзе ў тым ліку забяспечваць атрымальнікаў ад магчымасці такого немэтавага размеркавання грошаў. Тут, канешне, зараз не хочу абяляць нікога, хто выкарыстоўвае нейкія чорныя схемы, але ўсё ж таки так для нашых гледачоў нагадаць, што сам Александр Лукашенко і ягоная сям'я крадзе ў беларусаў куды больш сродкаў і вывозіць, выпампоўвае іх з краіны, выкарыстоўвае ва ўласных мэтах, і пра гэта мноства расследаванняў журналісцкіх існуе акурат. Але пры гэтым, калі нейкую капейку знаходзяць у дэмакратычных сілаў, то адразу на гэта накідваюцца. Мікалай, ці можна тут заўважыць нейкі механізм, як супрацьстаяць гэтай прапагандзе, якая карыстаецца гэтымі наратывамі? Вариантов, кроме прозрачности, кроме транспарентности, собственно, вариантов-то никаких и нет. Потому что как только ты там, допустим, опять-таки возьму наш опыт. Любое финансирование, которое идет свободному театру, оно в открытом доступе. То есть ты можешь посмотреть, сколько средств и откуда пришли и так далее. Да, там есть анонимы, но эти анонимы – это люди, вообще не имеющие отношения, не то что к Беларуси, они даже, наверное, к европейскому континенту многие не имеют отношения, но просто у них есть свои взгляды на то, что там иногда это даже элементарная скромность. Они не хотят выглядеть некими меценатами, донорами и так далее, и помогать могут по дружбе. Да? Но в случае, если ты получаешь какие-то деньги государственные либо прогосударственные, безусловно, это должно быть прозрачно, люди должны выйти на какой-то сайт, например, этой организации или той структуры, и увидеть там, куда пошли деньги. И это не большая проблема. Я тоже не очень понимаю, когда эти деньги прозрачные, то в чем, собственно говоря, суть. Ну да, я понимаю, что есть такая многодесятилетняя история, когда белорусы работали все в подпольных или полуподпольных условиях и вынуждены были там скрывать любые донорские деньги, которые им шли. Но в данном случае, когда ты получаешь эти деньги прозрачно от прозрачных структур и тратишь их прозрачно, проблемы никакой нет. Все всегда возникает из-за того, что возникает некая тишина. Галоўны пасыл хіба павінен быць для ўсіх, ён відавочны, але чамусьці ніяк арганізаваць слуханні па выкарыстанні сродкаў у каардынацыйнай радзе ўсе ж беларускія палітыкі не могуць, і гэта таксама пытанне да ўсіх, чаму так адбываецца. Хацеў бы спадарства змяніць крышку тэму, бо і у вас, і ў Міколы чытаў на Фейсбуку такія пэўныя вынікі году. Мікола напісаў: вынікі году бывала і лепей. Таксама Марыя піша ў сябе наконт таго, што з прамовамі было на Новы год, пра Святлану Ціхановскую, што слёзы выціскальныя моманты, але хочацца глядзець навагоднюю прамову не дзеля таго, каб плакаць. Чаму так атрымалася? Бесперспектыўна неяк 2025 год выглядае? Ну, чаму так атрымалася, што
Шмат якія людзі ў фейсбуку, якіх я прачытала, казалі, што ў іх з'явіліся слёзы падчас прамовы Святланы Ціханаўскай, і шмат з іх сказала, што гэта было вельмі добра, хтосьці можа не. Гэта, канешне, пытанне да тых, хто зрабіў гэта дастаткова якасны ролік, у якім былі элементы выступу Святланы Ціханаўскай. Я лічу, што гэта быў цікавы фармат, як кожны новы фармат, які адыходзіць ад стандартнага, чаканага спічу. Так, Выйшаў дзед перад камерай прамовіў. Не толькі дзед. Я люблю глядзець якраз навагоднія ці калядныя прамовы. Я глядзела прамову гішпанскага караля Філіпа, які мусіў першыя 10 хвілін прамовы фактычна ці 5 казаць толькі пра наступствы паводкі ў Валенсіі, таму што там яго фактычна закідалі там смеццем, яйкамі і так далей, калі ён спрабаваў туды прыехаць. І гэта была нялёгкая прамова для яго. Я глядзела прамову польскага прэзідэнта Анджэя Дуды, якая была вельмі моцна скіраваная на прэзідэнцкія выбары і супраць цяперашняга ўраду. Таксама глядзела нейкія іншыя прамовы. Не заўсёды так, это ёсць так, што выходзіць нейкі дзед абавязкова і штосьці кажа, але звычайна мы прызвычаіліся, што калі гэта лідарка ці лідар дзяржавы, яны выходзяць і іх не перабіваюць кожныя там 2 хвіліны ці паўтары нейкімі сцэнамі з жыцця тэатральнай сям'і. Тут быў іншы фармат. Мне асабіста вельмі цяжка было сканцэнтравацца на асноўным месаджы прамовы. Моя увага ўвесь час пераключалася на нейкую эмацыйную рэакцыю, на тое, што я бачу, ці добра гуляюць акторы, чаму яны сказалі то ці іншае, і пасля зноў я спрабавала нейкім чынам сфокусавацца на тым, што казала Святлана. Можа, гэта было так і задумана, не ведаю, але мне не хапіла разумення, якое бачанне 2025 года ёсць у асобы, якая рэпрэзентуе дэмакратычную апазіцыю Беларусі. Ці гэта бачанне таго, што 2025 год гэта год сям'і, напрыклад. Напрыклад, Віктор Орбан таксама у Венгрыі, калі прыязджаеш у Венгрыю, там усюды ў аэрапорце вісіць, што Венгрыя гэта краіна, якая прыязная сем'ям. Ці мы цяпер ідзем у гэты кансерватыўна традыцыйны культурна-сямейны як бы лад, і гэта галоўны пасыл, добра, гэта зразумела тады. Ці мы ўсё-ткі бачым, што побач з намі ідзе вайна, што Расія вядзе прапаганду, дэзінфармацыю, што нашы культурныя каштоўнасці яны не існуюць у вакууме, а, напрыклад, з'яўляюцца спосабам абараніць нас, як, напрыклад, сказаў прэзідэнт Чэхіі Петр Павел. Ён проста сказаў, што пра нашу краіну зараз ідзе шмат дрэннай інфармацыі, яе распаўсюджвае Расія, каб зрабіць нас слабей. Гэтага я таксама не пачула. Таму для мяне, можа, чагосьці не хапіла, каб зразумець, якое бачанне гэтага года ёсць у Святланы, але з іншага боку, я лічу, што тут ужо больш мастацкі да Мікалая, напэўна, вось у нас, уласна, ёсць рэжысёр для гэтага. І як мастацкі твор, гэта было цікава. Мікола, як цікава, як мастацкі твор, тое, што атрымалася, але перспектыўна ці бесперспектыўна? Да, получилось хорошо, получилось душевно. Другое дело, что разделяю ли я вот этот вот такой архаичный взгляд на семьи, на это, наверное, нет. То есть, хотя при том, что у меня большая семья, и мы все время там встречаем вместе, но акцент на этом это не мой акцент. То есть, при этом я согласен там с каждым, наверное, словом, которое там сказано. И творчески это выглядело не очень неплохо, и все молодцы. И в этом была некая свежесть, потому что это отличалось от других, от предыдущих новогодних обращений. Но я, например, у меня свой на это такой своеобразный взгляд. Я смотрел в последние годы всегда только обращение королевы Елизаветы II покойной. И не потому, что это там, монарх страны, в которой я живу, а в том, что это проходило всегда в 2 часа дня. Хочешь — смотри, не хочешь — не смотри. Никто тебя перед Новым годом не грузит. Она говорила о каких-то очень простых вещах и очень простым языком. И поэтому мне от этого становилось как бы спокойнее, потому что это человек, который вселял, учитывая еще ее калибр личности совершенно безумный, он вселял какое-то спокойствие, которого все время не хватает. И не хватает его все последние годы. И то, что я написал эту фразу, потому что, во-первых, я небольшой поклонник того, чтобы последние годы особенно, чтобы проводить какие-то
такие откровенные подведения итогов, потому что я понимаю, что вряд ли кто-то это читает, на самом деле вряд ли кому-то интересно, всех интересуют их итоги. Но хорошего было в личном плане много. Это и там огромная поддержка семьи, которая на меня выпала, и там государственная награда, которую я получил, и премьера в Америке спектакля, которая прошла с фурором. И, в общем, это все вроде как бы здорово, но при этом ты 2,5 месяца работаешь в Америке, и ты прям видишь и ощущаешь в воздухе этот раскол страны, как бы совершенно жуткий на самом деле для меня, который там четверть века назад приезжал совсем в другую Америку. Или то, что у тебя после выпуска премьеры спектакля на счету остается 0, то это тоже такая, знаешь, то есть, и ты не можешь пойти кому-то пожаловаться, сказать там Министерству культуры или кому-то еще, что, ой, у меня тут, видите, какая проблема. Всем, никому не интересны эти проблемы. Спадзяюся, И то, что происходит... Мікола, спадзяюся, што ў новым годзе ўсё ж такі будзе лепш. 20 гадоў беларускаму свабоднаму тэатру на дзень народзінаў 30 сакавіка, так што будзем адзначаць і чакаць новых прэм'ераў. А у Марыі на кашульцы ў новым годзе было напісана на Фейсбуку зноў жа «Make Russia Small Again». Магчыма, выйдзе, жадаю гэтага таксама. Ну, гэта не маё памкненне на 2025 год. Гэта, то можа... скажем так, я, конечно, лічу вельмі важна перамога Украіны ў 2025 годзе, калі яна адбудзецца, але яшчэ больш важна, я лічу, нам не забываць беларусам, што мы не знаходзімся ў вакууме, што мы таксама, як я пагаджуся з Мікалаем, не з'яўляемся нейкай архаічнай нацыяй. У звароце Святланы адзіны сучасны элемент была дзяўчынка-вегетарыянка. Там не знайшлося месца ніякай інклюзіі, ані людзям з інваліднасцю, ані людзям з прадстаўніцтвам з іншай нацыянальных меншасцяў, ані нічога, што мы ўсё-такі ў 2025 годзе вернем Беларусь на мапу сучасных еўрапейскіх нацыяў і, магчыма, ў кантэксце Украіны і змяншэння ролі Расіі гэта адбудзецца таксама. Гэтых пажаданняў, Марыі, трымаемся. Мікола, калі вельмі коротка, таксама пажаданні для нашых гледачоў. Да, я могу только пожелать, чтобы мы были, как я тут с Марией согласен абсолютно, чтобы мы были современными, чтобы мы соответствовали современному миру и не в худших его проявлениях, а в лучших. И у белорусов есть на это все возможности, потому что люди, которые просто честно сейчас работают в разных странах, достигают очень больших успехов, они делают очень много. И если мы будем об этом говорить чаще, а меньше о том, что кто где что там украл и что где у нас обвалилось, провалилось, и там сраться между собой, то вот тут и будет нам счастье, потому что быстрее наступит изменение внутри самой Беларуси. Дзякую, спадарства, за гэтыя пажаданні, за гэтую размову. Мікалай Халезін, рэжысёр, кіраўнік беларускага свабоднага тэатру, на відэасувязі, а ў студыі медыйны аналітык Марія Садоўская-Камлач. Дзякую вам. Звесткі ААН. Летась на зямлі стала на 82 мільёны людзей больш. У Афрыцы рост, у еўрапейскіх краінах падзенне. Беларусь упісваецца ў гэты тренд, але ёсць цікавосткі. Уласцівыя толькі нам. Статыстыка хавае сапраўдныя прычыны вымірання беларусаў. Дзякуючы Белполу мы атрымалі закрытую справаздачу Міністэрства аховы здароўя пра тое, як хавалі ковід і як хлусілі, пра смяротнасць агулам і яе маладзення. Юлія Цяльпук. Штодзень новыя магілы памерлых ад ковіду. Канец кастрычніка 2021 года. Пік захворванняў у Беларусі. На руках у тыдня, дзякуючы Белполу, дэмаграфічныя звесткі Мінаховы здароўя. У тым ліку пра прычыны смяротнасці, зарэгістраваныя Менскім гарадскім клінічным патолага-анатамічным бюро. Пачатак падлікаў у Дзень волі ў 2020 годзе і канец 2 лістапада 2021 года. У гэты перыяд толькі гэтае сталічнае бюро налічыла 5605 памерлых праз каронавірусы. Усё б нічога, але Мінаховы здароўя на той момант падаваў на 1000 менш смяротных выпадкаў ва ўсёй краіне. Даже если снизу поступала информация одна, выше она шла совершенно другая. Это был политический заказ, и можно вспомнить, скажем так, эпидемию свиного гриппа, когда тоже были махинации со статистикой. То есть все прекрасно знают, у нас есть
диагнозы, которые ставить нельзя. По поводу такого диагноза врачи начмеды слетают с должностей, заведующие вылетают со своей позиции, врачи лишаются своих, скажем так, постов. То есть у нас нет осложнений, у нас нет врачебных ошибок, и у нас нет некоторых диагнозов. Лекар лічыць, што перш чым даслаць статыстыку ў міністэрства, працаўнікі гарадскога клінічнага патолага-анатамічнага бюро таксама занізілі смяротнасць праз ковід. Ужо з прыпіскамі атрымалася, на ковід прыпала 28% ад агульнай лічбы сконаў. Схаваць частку каронавірусных смерцяў маглі пад кодамі дыягназаў: атэрасклератычная хвароба сэрца, інфаркт міякарда і інфаркт мозгу, адсотак померлых на якія таксама подозрительно высокий. В этих документах на самом деле самое жуткое другое, то что это внутренние документы, и в них есть вранье. То есть даже Минздрав не будет понимать, что происходит. Конкретно в больнице, где я работал, в те периоды, когда мы были развернуты на борьбу с ковид-инфекцией, то есть там не лежали пациенты без ковид-инфекций. И, в принципе, львиная доля смертей идут под другими кодами. Як тут без фальсификации, коли система отрымала политическую замову на хлусню? И я коронавирус этот называю не иначе, как психозом, и от этого никогда не откажусь, потому что вместе с вами пережил многие уже психозы, и мы знаем, к чему это приводило. Почему я себя так веду? Потому что я абсолютно убежден, что мы можем пострадать больше от паники, нежели от самого вируса. Цивилизованный мир нашей планеты вообще с ума сошел. Каб дагадзіць дыктатару, мусілі прынамсі на паперы спраўляцца з пандэміяй лепш, чым цывілізаваны свет. Цяпер новы вораг – дэмаграфічны спад. Беларусы з'язджаюць з краіны, а нараджаць не спяшаюцца. Што нараджальнасць імкліва падае, ведаем з адкрытых крыніцаў. Калі ў 2015 годзе на свет з'явілася 119 тысяч дзяцей, то ў 2023 амаль удвая менш. Гэта натуральна. З аднаго боку, тут шмат вельмі такіх аб'ектыўных прычын, якія характэрны для ўсёй Еўропы. Беларусь краіна досыць развітая, постіндустрыяльная, жанчын з вышэйшай адукацыяй больш, чым мужчын, а на самой справе жаночая адукацыя, яна абратна прапарцыйна колькасці народжаных дзяцей. Не спраўляецца з выклікам дэпазіт, сямейны капітал і некалькі іншых ільготаў для шматдзетных. Затое, дзякуючы кансультаванню, скарацілася колькасць абортаў, адзначае Мінздароўя ва ўнутранай справаздачы. Дзякуючы праезднай працы, колькасць абортаў за перыяд 2017-2022 год знізілася на 34%. Было захавана 27 313 цяжарнасцяў. Эфектыўнасць перадабортавага кансультавання вырасла практычна ў 3 разы. Не справа гінеколага намаўляць жанчыну на захаванне цяжарнасці, кажа Станіслав Салавей. Я не очень верю в эффективность предабортного консультирования в том ключе, которое делает государство. Аборт – процедура безопасная. Пугать женщину, что там не родишь и проще, будешь жалеть, это называется угрозой, и это, в принципе, несовместимо с врачебной деятельностью. У той жа аналітыцы Мінздароўя бачым звесткі пра смяротнасць, што застаецца стабільна высокаю. На графіку звесткі за першыя паўгоддзі 2015, 22 і 23 гадоў. У нас нізкая нараджальнасць і, на жаль, высокая смяротнасць. Калі мы гаворым пра еўрапейскія краіны, для большасці еўрапейскіх краінаў таксама характэрна нізкая нараджальнасць, але ў іх усё значна лепей са смяротнасцю. У іх людзі жывуць даўжэй, і якасць жыцця людзей нашмат лепей. З нараджальнасцю я не ўпэўнена, што мы зможам штосьці зрабіць, вось тут і зараз, каб яе падвысіць. Але дакладна мы можам шмат рабіць для таго, каб людзі жылі ў Беларусі даўжэй. Сярэднестатыстычная працягласць жыцця ў гэты перыяд зменшылася на 4 месяцы. Пасля атрымання гэтай справаздачы Лукашенко распарадзіўся, каб людзей ратавалі праз абследаванне, выяўляючы і лякуючы хваробы на першых этапах. Але не ўсіх людзей. Прыярытэт патрэбныя дзяржаве асобы працаздольнага ўзросту. Міністэрства аховы здароўя Беларусі ў адпаведнасці з планам мерапрыемстваў дзеля рэалізацыі даручэнняў распрацаваная методыка разліку паказнікаў перадухіляльнай смяротнасці насельніцтва ў працаздольным узросце, якая ў вызначаным парадку скіравана для ўзгаднення ў Белстат. Рашэнне не моцна піярылі, бо што сказаць пенсіянерам, якія патрэбныя рэжыму толькі ў выбарчы час. Мы должны, принимая те или иные решения, всегда
понимать, в какой ситуации мы находимся. Пытанне таксама, колькі беларусаў засталося ўнутры краіны. Справаздача Мінздароўя не кажа дакладна, але дазваляе уявіць памер стратаў. Дэпапуляцыя насельніцтва, гэта перавага смяротнасці над нараджальнасцю, у 2015 годзе склала мінус 998 чалавек. У 2022 мінус 57 231. Калі ўзяць нават не 57 тысяч, а 50 за сярэднегадавы паказнік дэпапуляцыі ў Беларусі, то атрымаем мінус 250 тысяч насельніцтва. А калі далічыць міграцыю, толькі ў 2023 годзе і толькі Еўразвяз выдаў беларусам 280 тысяч дазволаў на пражыванне. Гэта ўжо больш, чым 500 000 адтоку. Але лукашэнкаўскія статыстыкі цвердзяць, што пасля перапісу насельніцтва 2019 года беларусаў паменшала ўсяго на 260 тысяч. Юлія Цельпук, Белсат. А цяпер пра кошт за шчырасць і сумленнасць. Ёсць сілавікі ў Беларусі, якія паказалі, што можна заставацца людзьмі. Цяпер ім пагражаюць велічэзныя тэрміны зняволення. 12 жніўня 2020 года афіцеры запасу запісалі відэазварот да сваіх калегаў. Гэта былыя сілавікі з Жодзіна. Зміцер Удовін, Віталь Папроцкі, Вячаслаў Ільіч, Андрэй Дарожка, Ігар Кісляк. Яны заклікалі калегаў памятаць пра гонар мундзіру і згадаць прысягу народу. А для апанавання сітуацыі, як падкрэслілі, не патрэбны тэрор, не патрэбна быць карнікам, не трэба сябе ставіць насуперак закону. Мужчынаў пачулі, але выключна дзеля таго, каб працягнуць дзяржаўны тэрор, у тым ліку у дачыненні і самых афіцэраў, якія запісалі гэты відэазварот. Мужчыны заклікалі слухаць сумленне і закон, дзеяць без жорсткасці, захаваць годнасць афіцэраў, служыць не за заробак, а памятаць, што такое ідэя міру і парадку. Толькі жодзінскія афіцэры памыліліся ў галоўным. Яны звярталіся да тых, у каго сумлення няма. А таму пытанне пра тое, як яны будуць глядзець у вочы беларусам, у тым ліку сваім дзецям, пазней карнікаў у пагонах не ўсхвалявала. Жодзінскія афіцэры казалі пра адсутнасць садысцкіх схільнасцяў, ды зноў памыліліся. Акурат лукашэнкаўскія апрычнікі надзвычайна гэтыя схільнасці праявілі і працягваюць праяўляць. А вось годным і сапраўдным людзям ды афіцэрам пагражае ад 5 да 12 гадоў зняволення. Судзілішча пачнецца праз тыдзень 13 студзеня. Артыкулы 2. Нанясенне шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі і распальванне варожасці. Аднак тут істотныя не артыкулы, бо іх знойдуць пры жаданні для кожнага. Тут гаворка пра тое, каб іншым у сістэме паказаць, што бывае за тое, калі ты дзееш паводле закону і сумлення. Гэта звычайны страх, бо рэжым ведае, у сістэме, што атрымаецца на крыві, запужванні і тэроры, усцяж працуюць тыя, хто ўсё разумее, хто ёсць сведкам злачынстваў супраць беларусаў, хто перадае інфармацыю у дэмакратычныя колы. І годныя асобы сярод сілавікоў былі заўжды. Згадаю былога міністра ўнутраных справаў Юрыя Захаранку. Ягоны дзень нараджэння акурат быў учора. Але гэта не свята, а дзень памяці, бо генерал Захаранка знік у траўні 99-го. Бо таксама наважыўся выступаць за законнасць і сумленне. Ёсць сведчанне, што за знікненнем, пазнейшым катаваннем і забойствам Захаранкі стаіць сам Аляксандр Лукашенка. Той, хто прыйшоў да ўлады на крыві і крывадушшы, раз пераступіўшы праз чырвоную лінію, ужо не ўмее інакш. І узурпатар гэта паказаў вельмі яскрава за 3 дэкады свайго панавання. Ён бегаў у 2020-м з аўтаматам па Менску і дзякаваў сваім красаўцам. Але не дапамагло. Сумленныя сілавікі былі, ёсць і будуць. Няхай і ў меншасці. Як прыклад, прадстаўнікі ініцыятывы «Белпол», якія вельмі цесна супрацоўнічаюць з нашай праграмай і не раз дапамагалі ў нашых расследаваннях. За што? Дзякую.
Гэта Владзімір Жыгар, Мацвей Купрэйчык, Андрэй Астаповіч. Ёсць і іншыя, менш публічныя і самае галоўнае людзі ў Беларусі, якія дапамагаюць раскрываць злачынствы рэжыму. Я дзякую тым сілавікам, хто абраў складаны шлях праўды і законнасці. І вечная ганьба для тых, хто прадаў сумлення. І прычына тут ужо неістотная. Да моманту, як беларусаў пачнуць заганяць на ўчасткі, засталося ўсяго 3 тыдні. А гэтак званыя кандыдаты не тое, каб спяшаюцца прэзентаваць народу сваё бачанне краіны на пяцігодку. А можа і не трэба. Вылучылася толькі Ганна Канапацкая, што распісала ажно на 6 старонках праграму і знайшла свайго прадстаўніка ў замежжы. Мы, дарэчы, паразмаўлялі з ім. Усяляк ухіляецца ад удзелу ў самаствораным фарсе і Лукашенка, які пераклаў адказнасць за гонку на сваіх паплечнікаў. Працягне Марля Дакуцька. Бой навагодніх курантаў у Беларусі абвесціў не толькі пра надыход Новага года, але і пра пачатак агітацыйнага перыяду ў тым, што рэжым называе прэзідэнцкімі выбарамі. Першая ініцыятыву праявіла Ганна Канапацкая, апублікаваўшы сваю перадвыбарчую праграму пад назваю «Беларусь для людзей». У дакуменце на 6 старонках па-беларуску экс-дэпутатка між іншага прапануе зменшыць пакаранне для асобаў, цытата, прыцягнутых да адказнасці за падзеі папярэдняга электаральнага цыклу. Трэба разумець, што гаворка пра вязняў сумлення. Канапацкая хоча выправіць стасункі з суседзямі-еўрапейцамі і правесці рэферэндум, каб ператварыць Беларусь у парламенцкую рэспубліку. У праграме ёсць толькі 2 лічбы. Адзін узрост прызыву, а другі ўзрост выхаду замуж. А ўсё астатняе пракантраляваць немагчыма, ці здзейснена, ці не здзейснена. Фактычна ніякай канкрэтыкі няма. Тое, што дазволілі гаварыць пра вызваленне людзей, не палітвязняў, а тых, хто удзельнічаў у падзеях мінулага электаральнага цыклу, ну, проста гэта запыт на тое, каб усё ж перавярнуць старонку. Канапацкая – унікальны кандыдат, адзіны, з чыёй даверанай асобай могуць паразмаўляць незалежныя журналісты. Тварам ейнае каманды за мяжою у Варшаве зрабіўся палітычны эмігрант Ілля Дабратвор. Кажа, што сам прапанаваў кандыдатцы супрацу. Очевидно, то, что робит Координационная рада, то, что робит Светлана Тихановская, то недостатково. Бо не дає ні жадних, ніяких виніків. Але ми хочемо, я кажу ад лица тих білорусів, які звертаються до мене, що ми хочемо їздити в Білорусь, ми хочемо заврутити до Білорусі. І може бути, навіть, що 20-й річник то була помилка. То була помилка. І помилка, яка, ну, ми мусимо признати то. І мусимо признати, що то, що ми робили 20 лет, було знищено фактично за паўроку. Паколькі беларусы пазбаўлены права волі выяўлення за мяжою, Дабратвор плануе ладзіць пікеты ў месцах збору суайчыннікаў, між іншага на варшаўскіх вакзалах. Спадзяецца на партнёрства з мясцовую ультраправаю партыяй «Конфедерация». Для нас, белорусинов, я вижу основным партнером то Конфедерацию, очевидно. Так, я теж є Конфедерація супраць мігрантів в Польське. Ми будемо паспрабаваць якби з польскім урадам выйсці на контакт, як Польска зацікавлена менавіта в польскіх нацыянальных цікавасцях, якби польскі урад в першую калейку. Нам не цікавіць Брюссель, нам не цікавіць Нью-Йорк там ці інші, так, там Вашингтон, нам цікавіць менавіта польскі ўрад і з польскіх цікавасцей. Таму мы будзем пытацца размаўляць з польскім урядам для таго, каб беларусы мелі магчымасць завруціць дадому. Очевидно. Як можна зразумець, Дабратвор робіць стаўку не столькі на галасы беларусаў замежжа, колькі на дэманстрацыю іхнага падтрымання. На ягонае меркаванне дыяспара хоча вярнуцца дадому, але замінаюць заходнія санкцыі. Гэта можа быць з мільёна, як кажуць, ну там полмільёна, мільёна розныя лічбы, але мы видели по выборах в Координационную раду, что то есть 6 000 белорусов со своего свету. І пробачте, але 6 000, то цікавить мне їх меркавання? Не. Не цікавить меркавання большинстві. І то, як ми возимо 400, більше за 400 000
беларусінов, які не хце слухаць ту координаційну раду, не хце слухаць тут Тихановскую, а хце завруціць просто додому. Як на пікет выйдет хотя бы 6 000 особ, то będzie пораза Тихановской. Bo гэта będzie больш, чым за яе прагаласавалі в інтэрнэце, дзе няма куды ходзіць. Рэшта кандыдатаў пакуль сваіх праграмаў не рэпрэзентавала. Ды і агітацыйныя пікеты падобна пачала праводзіць толькі ініцыятыўная група Алега Гайдукевіча. Праўда, мяркуючы з фотаздымкаў, асаблівай папулярнасці яны не маюць. Лукашенко вядзе агітацыю ў дзяржаўных медыя. Гэтым тыдням там апавядалі пра ягоную сустрэчу з даверанымі асобамі. Менавіта на сваіх прадстаўнікоў Лукашенко усклаў хаду агітацыйныя кампаніі. Сам ён, маўляў, часу на такія дробязі, як электаральная гонка, не мае. Есть приглашение китайского руководства побывать в Китае. Представляете, это не в Москву слетать или в Питер. Это еще дня 3 уйдет на это, чтобы туда полететь, обратно. Там мне надо посмотреть еще музей. Китайские ведь начали строить свой музей истории Беларуси. Надо этот великий музей посмотреть, есть на что, и встретиться с руководством Китая, чтобы определить нашу дальнейшую политику на перспективу. У настаўленні на будучую барацьбу Лукашенко задумаўся, ці не варта ўсё ж прыцягнуць да назірання міжнародных адмыслоўцаў. З улікам таго, што ягоныя палітычныя апаненты ў выгнанні рыхтуюць кампанію супраць імітацыі волевыяўлення. Наши беглые настропалили Запады, сами вы видите их политику. Голосуем супраць усіх. Еще голосование не началось. Может, кто-то снимется с этой дистанции и так далее, а уже супраць усіх. Ставіць супраць усіх ці заклікаць да байкоту, то гэта ж, в прынцыпе, раўназначныя дзеянні. Альбо ігнараваць кампанію, альбо ісці на ўчасткі ставіць супраць іх, так ці інакш выказваць пратэст рэжыму. Лукашенко разумее, што гэта і так людзі будуць рабіць, тыя, хто не вераць у ягоныя выбары, вырабы без выбары, яны і так туды не пойдуць. Ну, а супраць іх, таму што гэта не вядзе да рызыкаў для людзей. Мы ж выбралі гэтую тактыку ў першую чаргу таму, што заклікі да байкоту крыміналізаваныя. Крыміналізаванае нават самое існаванне беларускіх дэмсілаў. Тым не менш, стратэгія абраная. Беларусам замежа прапануюць сваю праграму на выбарчыя дні, культурніцкія сустрэчы і маршы. А 26 студзеня ў Варшаве плануецца правядзенне вялікага фестывалю «Беларусы годныя лепшага». Гэта будзе такі фестываль новай Беларусі, паказаць альтэрнатыву. Ён не прывязаны да выбараў. У нас няма задачы зрабіць нейкую сваю выбарчую сходку. Задача гэта сабрацца, паказаць адзінства, падзяліцца планамі, натхніць адно аднаго. І гэта асноўнае мерапрыемства. Паралельна народныя амбасады і дыяспары правядуць акцыі па ўсёй Еўропе і свеце ў гэты дзень, паказаць, што ніякіх выбараў няма. Неўзабаве арганізатары абяцаюць агучыць анонс падрабязную праграмную падзею. Белсад жа ў выбарчы вечар будзе ў жывым эфіры сачыць за электаральным працэсам у Беларусі, а таксама за акцыямі ў замежжы. Марыля Дакуцька, Белсад. Спадарства, а цяпер будзе штосьці неверагоднае. У маёй студыі з'явіўся госць, беларускі падарожнік, які аб'ехаў свет і завітаў да нас. Александр Гоішак, вітаю. Дзякуй за запрашэнне. Саша, як гэта жыць без руху? Хочацца ўжо ўзяць заплечнік і зноў ехаць? Ну, я толькі прыехаў яшчэ 2 тыдні, я яшчэ, шчыра кажучы, не зусім разумею, што я ўжо прыехаў, таму мне яшчэ трэба некаторы час, некалькі тыдняў, можа, месяцаў, каб навучыцца трошачкі ўжо уліцца ў нармальнае жыццё. 3 гады, 2 месяцы. Як змянілася жыццё за гэты час? Я змяніўся, я сам, як чалавек, змяніўся вельмі моцна, я это адчуваю. Я перад падарожжам я заўжды лічыў сябе такім экстравертам, такім адкрытым, такім сяброўскім, а за гэты час я сустракаў сотні людзей. Я могу сказаць, што я цяпер значна больш стаў інтравертам. Мне хацелася б ужо проста ад людзей схавацца. На некаторы час проста схавацца, каб нікога не бачыць. Так. Падавалася, што наадварот падарожжы павінны раскрываць чалавека і імкнуцца да людзей. Для мяне гэта была асноўная цікаўнасць падарожжа, таму што калі ты вандруеш так доўга, то ты можаш сказаць, што свет падобны.
і ты трошкі ўжо стамляешся ад наведвання чарговых прыгожых гарадоў, чарговых нацыянальных паркаў, чагосьці там нейкіх адметнасцяў, прыродных нейкіх там цікавых месцаў, але людзі, яны заўжды розныя па ўсім свеце, і таму для мяне гэта было як для блогера, это была адна з вельмі важных місій майго падарожжа. І ну просто за столькі часу, можа быць, ужо трошачкі зашмат было гэтага, я скажу. Кажаш пра тое, што свет вельмі падобны, але ўсё ж такі з гэтых усяго 51 краіна, так? У спісе. Самая любімая краіна з'явілася? Напэўна, адну краіну будзе цяжка назваць, але калі браць топ-5 самых любімых, это, напэўна, адна з самых найлепшых краінаў у Лацінскай Амерыцы, дзе я правёў 1,5 гады, это Аргентына. Это вельмі мне спадабалася, это адна з просто маіх топавых краінаў. Гватэмала, дзе пачалася моя прыгода з Лацінскай Амерыкай. Аргентина у нас на кадрах зараз. Ну вось, Гватэмала. У Гватэмале я вывучаў гішпанскую мову перад падарожжам. У Гватэмале я набыў скутер, якім праехаў усю Лацінскую Амерыку. У Гватэмале я сустрэў дзяўчыну, да якой я зараз павярнуся. І для мяне яна сама не з Гватэмалы. Яна сама з Украіны. Трэба было паехаць у Гватэмалу, каб сустрэць украінку. Гэта магія падарожжа, магія кахання, можна так сказаць. Аўстралія вельмі неверагодна прыгожая краіна, вельмі беларуская дыяспара, якая мяне прымала, нешта зусім неверагоднае. Таіланд, В'етнам і сюрпрайз Пакістан. Пакістан, асабліва паўночны, неверагодна прыгожая краіна, неверагодна прыгожыя краявіды ў гарах, людзі, культурныя адметнасці, даліна калашоў, гэта штосьці фантастычнае. А самы яскравы ўспамін? Напэўна, святкаванне, тое, што паказвалі толькі што, на святкаванне перамогі зборнай Аргентыны падчас чэмпіянату свету па футболе, калі зборная Аргентыны перамагла. Я быў у Аргентыне ў гэты час, я ўдзельнічаў у гэтым нацыянальным карнавале. І гэта сапраўды, гэта настолькі фантастычная атмасфера. Я зусім не аматар футбола, але вось гэтае народнае святкаванне я стаяў і ўяўляў сабе, што калісьці мы дачакаемся падобнага у Беларусі. Я спадзяюся, што ў нас будзе яшчэ большае святкаванне, калі мы ўсе дачакаемся таго дня, які мы так моцна чакаем. Калі казаць пра падарожжа, то у мяне, бо я таксама вельмі люблю падарожжа, самыя розныя краіны ў самых далёкіх кутках свету. Гэта пытанне пра свабоду, ці гэта таксама пра тое, што ты маеш вось гэтую свабоду, робіш тое, што хочаш, едзеш куды хочаш, дзе цябе ніхто не абмяжоўвае? І так, і не. То бок, безумоўна, гэта трэба адчуваць сябе свабодным чалавекам, які можа проста взяць і выйсці не проста з зоны камфорту, а выйсці як бы у нешта зусім невядомае, прычым на так доўгі час. Але таксама гэта некае пытанне, каб не стамляцца моцна ад падарожжаў, ты вучыш сябе некай руціне штодзённай, некія абавязкі, што ты павінен рабіць, каб яшчэ раз, каб не стамляцца, таму што падарожжа можа стамляць псіхалагічна. І я скажу, што гэта і пра свабоду, і все-таки пра пачуццё пэўных абавязкаў, пра пэўныя... Ты ведаеш пэўныя правілы, як это ўсё робіцца, каб бяспечна, спакойна, здаровым, цэлым, без ніякіх прыгодаў пасля 3 гадоў, 2 месяцаў, 1 тыдня вярнуцца дадому. Вось, уласна, пытанне бяспекі – гэта вельмі істотны момант, бо хочаш, не хочаш, але гэтыя у падарожжы рэчы ўсё ж такі здараюцца самыя небяспечныя бываюць. І таксама былі гэтыя моманты, калі адчуў, што вялікая рызыка зараз. Дзякуй Богу, такіх момантаў, каб зусім было небяспечна, я не магу назваць. Была ситуация, когда меня абрабавала полиция у нашей братской Венесуэле. Меня забрали всего $5, але это стресс, потому что тебе заводят в такой маленький покойчик, распранают до майтков, находят там $15, забирают 10, ты кажешь, я не отдам мои апошнія гроши, забирают 5 и кажут, утекай отсюль просто. Ці, калі на ўездзе з Пакістана в Афганістан, талібанская КДБ пачынае лазіць па тваім тэлефоне і пытацца, а вось гэта хто, а чаму у цябе столькі фатаграфій? Я кажу, тому што я блогер, падарожнік. Яны пачынаюць кудысьці званіць, кудысьці пісаць, праз 10 хвілін ім прыходзіць адказ, што вы робіце, вы турызм забіваеце, а ну-ка прапускайце. Яны імгненна мяняюцца, яны, ой, прабачце, welcome, Афганістан.
А так, не, в цэлым, звычайна, ты разумееш пэўныя межы, якія ніколі нельга перакрочваць. Страшна было у той жа Гватэмале, у Гватэмала-Сіці я адзін раз прайшоў ужо пасля таго, як сцемнела, вырашыў сэканоміць на Уберы і прайсці з аўтавакзала да аэрапорта 3 кіламетры, я калі ішоў і маліўся. Вось, таму што гэта адзін з самых небяспечных гарадоў рэгіёну. У мяне такое было ў Калумбіі. Таксама, калі я з вакзалу ў гостэль мусіў ісці ўвечары, але, на шчасце, нічога не Вось, здарылася. дарэчы, у Калумбіі была двойчы, прычым была гісторыя, калі ты ідзеш па навігатары, пераходзіш дарогу і заходзіш у новы, у іх это называецца зона, як новы мікрараён, і ты адчуваеш, што нешта тут не то. Вот, прям адразу адчуваеш. І да цябе адразу падыходзяць мясцовыя і кажуць: «Аміго, это не для цябе месца, верніся, нам не трэба праблем, не хадзі тут, калі ласка». У мяне 2 разы была такая сітуацыя ў Калумбіі, так што я таксама ведаю, што... Людзі сапраўды вельмі дапамагалі, і гэтым я запамятаў Калумбію. Але перадусім па ўсім свеце сустракаюцца беларусы. Так, я падлічыў, што прыблізна ў палове краінаў на сваім шляху я сустракаў беларусаў. Каля 20 краінаў свету, дзе я сустракаў, мяне прымалі ў госці беларусы, і гэта з часам стала адной з місій з майго падарожжа. Я стараўся шукаць, стараўся знаходзіць суполкі, чацікі ў Фейсбуку ці ў WhatsApp ці нідзе яшчэ, і такім чынам я сустракаў проста... І гатаваў дранікі і мачанку. Гатаваў дранікі і мачанку таксама. Нашыя беларусы ёсць нават в Пакістане. Што далей? Адпачнуць ад падарожжа, прыйсці ў сябе. Я пішу блог на люстэрку, працягваць пісаць блог, і на падставе блога спадзяюся, што паўстане кніжка. Зраблю прэзентацыю падарожжа, можа, паезджу па іншых беларусах свету з прэзентацыяй падарожжа паказаць. Яшчэ трохі краінаў засталося, Яшчэ трошачкі краінаў засталося, яшчэ Афрыка ў мяне ніякім чынам не кранутая, так што яшчэ ёсць куды імкнуцца, але зараз бліжэйшых паўгады і ніякіх падарожжаў. Паўгады, вельмі шмат. Дзякуй, Саша, што завітаў да нас у эфір. Жадаю плёну тым, што задумана, і новых падарожжаў. Усё ж такі беларускі падарожнік, які аб'ехаў свет, Александр Гойшак у нас у студыі спадарства. Дзякую. А тым часам свята далей крочыць па свеце. Каталіцкія вернікі вітаюць 3 каралёў увасабленнем мудрацоў, што, паводле Бібліі, ішлі за віфлеемскую зоркаю, каб прывітаць Хрыста. Да ягоных ясляў яны прынеслі дары. Традыцыя адорваць і дапамагаць тым, хто мае патрэбу, жыве дагэтуль. Паводле традыцыі ледзяны крыж робіцца напярэдадні 3 каралёў. Мы сабраліся, калегі, суседзі, землякі, усе працягнулі руку дапамогі. Бог даў, каб у гэтым годзе быў лёд нават больш тоўсты, чымся летась. Прыйшло шмат людзей, і мы ўсцешаныя. Мне падабаецца, калі людзі ўсміхаюцца, калі мы апынаемся каля іхніх дзвярэй. Парад вельмі вясёлы, таму я зноў бяру ўдзел. Ахвяраванні ідуць людзям, якія жывуць у нястачы і не маюць дома. Дарагія гледачы, я працаваў на Белсаце 17 гадоў і 10 месяцаў. За гэты час былі зробленыя 1000 рэпартажаў і інтэрв'ю. За гэты час я правёў 1000 гадзінаў жывога эфіра і папрацаваў у мностве краінаў. І заўжды галоўным было адно – здабываць праўду і казаць гэтую праўду ў эфіры, несці яе
вам. Дзеля гэтага стваралася наша праграма «Тыдзень», якую мы рабілі разам з Ігорам Кулеем і камандай. Я дзякую кожнай і кожнаму, хто працаваў разам. За 4 гады існавання мы стварылі 150 праграмаў. Аднак тыдзень таму Ігор Кулей пакінуў тыдзень і пакінуў Белсат, заявіўшы, што тут для яго больш няма тэрыторыі свабоды. Зрабіць выгляд, што нічога не адбылося і прамаўчаць я таксама не магу. Бо адбылося і адбываецца. Я зрабіў менавіта для нашай праграмы «Тыдзень» вялікае інтэрв'ю з новай кіраўніцай Белсату Алінай Коўшык, пасля якога Ігора Кулея знялі з пасады кіраўніка Ньюсруму, а ў публічнай і непублічнай прасторы пачалося ачарненне мяне як журналіста. Апошні раз мяне звальнялі з працы больш за 17 гадоў таму, уласна, за працу на Белсаце. Цяпер парадокс. Я вымушаны сысці з Белсату, бо адстойваю чалавечыя вартасці праўды, свабоды і годнасці. Аднак дадам, што знішчэнне чалавека заканчваецца там, і мяжа гэтага знішчэння пралягае там, дзе мы самі сабе і іншым на гэта дазваляем. Дзякуй, спадарства, што былі разам. Гэта мой апошні эфір. Дзякуй, што верылі, дзякуй, што чакалі. Дзякуй, што крытыкавалі, бо гэта давала развіццё. З вамі быў Сергей Падсасонны. Бывайце.